У Гаазкі міжнародны крымінальны суд перадалі матэрыялы супраць рэжыму Лукашэнкі. Яго вінавацяць у злачынствах супраць чалавечнасці ў адносінах да беларусаў. Адной з першых адрэагавала цяжкая артылерыя. Вам не видать ни Беларуси, ни тем более ее президента, как своих ушей. Мы срать хотели на этот Гаагский суд. Але не ўсё так проста. Калі б зварот у Гаагу быў для рэжыму драбязой, то Лукашенко наўрад ці казаў бы пра яго за 2 тыдні да самога факту. Тым больш, на святочным канцэрце з нагодай Дня народнага адзінства і са спасылкай на свае спецслужбы. Ён сам расказаў тады пра мэту. Привлечь президента Беларуси к ответственности и выключить его из повестки. Как они пишут, чтобы президент Беларуси, если начнутся мирные переговоры в Украине, не смог принимать участие в этих переговорах. Лукашенко хвалюецца, што калі супраць яго і сапраўды пачнецца працэс, а ў выніку будзе выдадзены ордэр на арышт, гэта не пакіне яму магчымасці ўдзельнічаць у мірных перамовах і ў выніку атрымаць хоць нейкае прызнанне, легітымнасць у свеце. Але давайте па чарзе. Хто перадаў матэрыялу ў Гаазкі суд? Гэта зрабіла Літва. Беларусь не з'яўляецца дзяржавай-удзельніцай міжнароднага крымінальнага суда. Але МКС, так это гучыць у скароце, можа ажыццяўляць сваю юрысдыкцыю, калі хаця б частка дзеянняў мае месца на тэрыторыі дзяржавы-удзельніцы. Яшчэ да таго, як сталі вядомыя дэталі, пра іх расказаў ізноў сам Лукашенко. Заметьте, мы никого не выгоняли, мы никого не вытесняли. Зная о своих деяниях, они уехали сами. У заяве Літвы ў Гаазкі суд адзначаецца, што рэжым Лукашэнкі гвалтоўна перасяліў сотні тысяч жыхароў Беларусі на тэрыторыю суседняй Літвы і іншых дзяржаў. У нас кого вообще выкинули? Кого привезли на границу и вышвырнули? Все уехали сами. Органы разбяруцца. Гаворка ідзе пра беларусаў, якія вымушана пакінулі радзіму праз пагрозу палітычнага пераследу. Мэта гэтых дзеянняў рэжыму Лукашэнкі, як мяркуюць улады Літвы, заключаецца ў тым, каб пазбавіцца любымі сродкамі ад усіх крытыкаў і апанентаў, а таксама ўмацаваць аўтарытарную ўладу. Гэтыя матэрыялы збірала каманда Паўла Латушкі і перадала ў Мін'юст Літвы. Согласно отчету 2023 года Парламентской ассамблеи Совета Европы и отчету Управления Верховного комиссара ООН по правам человека 2024 года около 300 тысяч белорусов были вынуждены покинуть Беларусь. То есть это подтвердили международные организации, самые авторитетные и влиятельные. Але міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў хвалюецца за насельніцтва Літвы. Падчас візіту ў Нью-Йорк ён не вельмі дыпламатычна звярнуўся да літоўцаў. Вы не победите, потому что вас там осталось 2 миллиона только. Дарэчы, перад паездкай у Нью-Йорк міністр праз газету СБ «Беларусь сёння» прапанаваў Літве дыялог. Супадзенне. Дарэчы, цікава было б пабачыць, колькі рэальна жыхароў засталося ў Беларусі. Статыстыка смяротнасці і нараджальнасці ў краіне засакрэчаны. Але за апошнія 4 гады толькі ў адным аўразвязе атрымалі дазвол на жыхарства каля 1 мільёна беларусаў. І за мяжой беларусаў нярэдка працягваюць пераследаваць, запалохваць і пагражаць гвалтам, крымінальным пераследам сваякоў і блізкіх. Гэта і завочныя суды, канфіскацыя маёмасці. Лукашенко сам адкрыта гэтым пагражаў. Не забывайте, что у вас какая-то собственность здесь есть. Советую уже забыть про эту собственность, но не ставьте под удар своих родственников. Не буду дальше продолжать, знаете, во что это может вылиться. Таму суд у Газе ўсё гэта ацэніць і прыме рашэнне, ці пачынаць справу. Сама перадача дакументаў гэта яшчэ не справа супраць Лукашэнкі ці ягоных паплечнікаў. Давайте разбярэмся, а што насамрэч можа міжнародны крымінальны суд у Газе і якія там былі прэцэдэнты, звязаныя з кіраўнікамі дзяржаў. Афіцыйна міжнародны крымінальны суд пачаў дзейнічаць у 2-м годзе. За гэты час ордера на арышт дзейных кіраўнікоў дзяржаў суд выдаў усяго 4. 3 на прэзідэнтаў афрыканскіх краін, 4 на расійскага Владзіміра Пуціна. Амаль усіх іх Лукашенко не раз называў і называе сваімі сябрамі. Дык хто гэта? Амар Аль-Башыр, першы дзейны кіраўнік Судану. Ён прыйшоў да ўлады ў выніку вайсковага перавароту ў 89 годзе і заставаўся пры ўладзе наступныя 30 гадоў. Аж пакуль яго самога гвалтоўна не зрынулі з пасады і не арыштавалі. После Хартума, где плюс 30, попасть в 0, это хороший экстрим. І не адзіны.
Міжнародны крымінальны суд выдаў ордар на арышт Аль-Башыра у 2009 годзе. Гэта адбылося пасля таго, як пракурор МКС Люіс Марена Акампа звярнуўся до суду з такой просьбай, заявіўшы, што сабраў доказы датычнасці суданскага прэзідэнта да генацыду, злачынстваў супраць чалавечнасці і ваенных злачынстваў у ахопленай міжэтнічным канфліктам правінцыі Дарфуры. Амар Аль-Башыр публічна насміхаўся з выдачы ордару і неяк заявіў, яны могуць узяць свой ордар і з'есці яго. Але ў 2015 годзе, калі была пагроза, што яго затрымаюць у Паўднёва-Афрыканскай рэспубліцы, ён вырашыў не выпрабоўваць лёс і пакінуў тэрыторыю краіны да вынясення канчатковага рашэння. Аль-Башыр чакаць рашэння не стаў і пасля першага ж дня саміту хуценька вылецеў на радзіму. Калі праз год ён прыбыў на інаўгурацыю прэзідэнта Уганды, шэраг дэлегацыяў дэманстратыўна пакінулі гэтую інаўгурацыю. А вось улады Кеніі загадзя выдалі ордар на арышт Аль-Башыра, абвясціўшы, што ён неадкладна будзе затрыманы, як толькі ўступіць на кенійскую тэрыторыю. Але у Беларусь Аль-Башыр лётаў без усялякай рызыкі. У 19 годзе Аль-Башыра адхілілі ад пасады вайскоўцы. У 20-м новыя улады Судану пагадзіліся перадаць зрынутага дыктатара ў Гаагу пасля таго, як расследуюць ягоныя злачынствы на радзіме. У 21 годзе ён выглядаў вось так. Дзе ён цяпер, невядома. Пасля ўзброеных сутыкненняў у Хартуме з'явіліся паведамленні, што Аль-Башыр знік з турмы, ці то ўцёк разам з сваімі колішнімі паплечнікамі, ці то лечыцца ў шпіталі пад наглядам паліцыі. Наступны герой нашага аповеду ганаровы доктар Беларускага універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі Муамар Кадафі, былы кіраўнік Лібіі, якога Лукашенко неаднаразова называў сваим сябрам. Я никогда не думал о том, что мне придется с вами встретиться спустя 1,5 десятка лет. И вот сегодня вот эта юношеская мечта свершилась. Ордар на яго арышт дзейнічаў усяго 5 месяцаў. Яго выдалі 27 чэрвеня 2011 году пасля жорсткага задушэння грамадскіх пратэстаў з шматлікімі чалавечымі ахвярамі. Але да арышту і суду Кадафі не дажыў. Ён загінуў ад рук паўстанцаў, якія захапілі яго ў палон у кастрычніку 2011 года. Лукашенко неаднаразова пасля гэта згадваў. Замордовали, замучили. Хуже, чем фашисты в свое время. У галоўнага пракурора МКС было дастаткова падставаў сцвярджаць, што да наўмысных забойстваў дэманстрантаў Муамар Кадафі мае непасрэднае дачыненне. Кадафі кіраваў Лібіяй 40 гадоў. Першым у гісторыі кіраўніком дзяржавы, ордар на арышт якога быў выкананы, стаў прэзідэнт Кот-д'Івуару Ляранг Багбо. Яго абвінавачвалі ў злачынствах супраць чалавечнасці. Лідар гэтай афрыканскай краіны асабіста паўстаў перад міжнародным правасуддзем. Праўда, у Гаагу ён прыехаў недобраахвотна, а быў дастаўлены туды пад вартай пасля захопу французскім спецназам. Яго гісторыя класіка для многіх аўтарытарных лідараў. Прабыўшы пры ўладзе 11 гадоў і прайграўшы ў 11 годзе чарговыя прэзідэнцкія выбары, ён не захацеў перадаваць уладу суперніку, абвясціў сябе пераможцам. У выніку ў краіне пачалася збройная барацьба. Да вырашэння канфлікту далучыліся ўзброеныя сілы Францыі і вайсковы кантынгент ААН. І Лярану Багбо схавацца ў бункеры не ўдалося. У 16 годзе ў Газе пачаліся судовыя слуханні справы Багбо. Адметна, што абвінавачанні ў злачынствах супраць чалавечнасці ў судзе даказаныя не былі. І Багбо быў апраўданы. Так гэта віталі ў ягонай роднай вёсцы. Але вяртацца на радзіму былы прэзідэнт не пажадаў, застаўся жыць непадалёку ад Гаагі у Бельгіі. І апошні ў нашым спісе Владимир Путин. Мы с Путиным агрессоры, вы же знаете, нас куда-то в суд, еще куда-то хотят. Ордар на арышт Путина Міжнародны крымінальны суд у Газе выдаў летась у сакавіку у сувязі з падазрэннямі ў ваенных злачынствах, незаконнай дэпартацыі дзяцей з акупаваных украінскіх тэрыторыяў на тэрыторыю Расіі. Спачатку ў Крамлі рабілі выгляд, што паколькі Масква рымскі статут не ратыфікавала, гэтае рашэнне іх не датычыць і не турбуе. Праўда, пазней следчы камітэт Расіі распачаў крымінальную справу і завочна выставіў абвінавачанні пракурору і суддзі МКС, адказным за выдачу ордара на імя Пуціна. Улетку стала відавочна, што ордар дзейнічае. Пуцін адмовіўся ад ранейшага намеру асабіста удзельнічаць у саміце БРІКС у той жа паўднёвай Афрыцы. У прыторыі не хавалі, што прэзідэнт ПАР Рамафоса перад тым,
асабіста пераконваў Пуціна адмовіцца ад паездкі, бо краіна ратыфікавала рымскі статут, а таму павінна выконваць ягоныя патрабаванні. Але, напрыклад, у пачатку верасня Пуцін без праблем пабываў у Манголіі. Тамтэйшыя ўлады патлумачылі, што не могуць арыштаваць Пуціна на падставе ордэру, бо Манголія знаходзіцца ў становішчы энергетычнай залежнасці ад Расіі. У Гаагу ў свой час трапіў і яшчэ адзін колішні сябар Лукашэнкі, былы югаслаўскі прэзідэнт Слабадан Мілошавіч. Але гэта быў іншы суд – міжнародны трыбунал у справах былой Югаславіі. Мілошавіч, абвінавачаны ў ваенных злачынствах, не дажыў да прысуду і памёр у турэмнай камеры ў Газе ў 2006 годзе. За 20гадовую гісторыю міжнароднага крымінальнага суду у ніводным выпадку, калі да адказнасці спрабавалі прыцягнуць дзейнага кіраўніка дзяржавы, не дайшло да рэальнага абвінаваўчага прысуду і рэальнага пакарання. Але ў грамадскай свядомасці трывала замацавалася ўяўленне пра міжнародны ордэр на арышт, як пра пажыццёвую чорную метку. Канчатковы крах рэпутацыі і палітычнай кар'еры таго, хто трапляе ў Гаагу. І Лукашенко сам гэта прызнае. От беглых. Им не терпится вывести с арены политических действий президента Беларуси. Цяжка ўявіць, што імя дзеяча, які прайшоў праз Гаагу, можа заставацца ў гісторыі станоўчым знакам. Гэта крыж на рэпутацыі і марах пра станоўчае месца ў гісторыі.